Прывітанне, дарагія падпісанты! З вамі Даніла. І Даша. Сёння 22 сакавіка. На першы погляд можа падацца дзень як дзень. Так прывожу лік 22 для тых, хто любіць супадзенні і верыць у гараскопы. Дзень веснавога раўнадзенства для аматараў астраноміі і не толькі. 22 сакавіка гэта дзень, калі халодная зіма нарэшце саступае свой дзень цёплай вясне. А яшчэ народнае свята саракі або соракі. Гэта адчуванне еднасці з продкамі і спаконвечныя традыцыі. Святы гэта не толькі магчымасць павесяліцца, але і нагода спасцігнуць сэнс святкавання, тым самым дакрануцца да побыту нашых продкаў. У хрысціянстве назва свята саракі заснавана на тым, што ў гэты дзень былі пакараны смерцю 40 севастійскіх пакутнікаў. Падзея адбылася ў чацвёртым стагоддзі ў армянскім горадзе Севасціі. Адзін з тагачасных ваеначальнікаў, які быў шчырым прыхільнікам язычніцтва, перад чарговым паходам вырашыў прынесці ахвяраванне язычніцкім багам. Але падначаленыя яму 40 воінаў, якія былі хрысціянамі, адмовіліся ад удзелу ў такой цырымоніі. За гэта яны былі пасаджаны ў астрог, дзе падвяргаліся катаванням. Тады каты забілі воінаў, а іх целы спалілі на вогні. За прыхільнасць да Усявышняга і веру яго хрысціянскай царквой было прынята штогод адзначаць 22 сакавіка як дзень памяці 40 севасційскіх пакутнікаў. У гэты дзень быццам прылятае 40 птушак. На саракі сарока пачынае віць гняздо і прыносіць для яго 40 пруткоў. Калі на 22 сакавіка мароз, чакаць яшчэ нам 40 маразоў. Таксама ў гэты дзень спяваліся вяснянкі. Віталася вясна красуня. І прыляцелі з-за мора птакі. На саракі дрэвы апушчаюцца. Саракі, не суйся блізка да ракі. Быў гэты дзень своеасаблівым заклікам для селяніна. Чым можа прывабліваць свята сучасную дзятву і дарослых? Можна паўзірацца ў неба. Адно з народных павер'яў сведчыць, таму, хто ўбачыць у гэты дзень птушыны вырай, будуць спрыяць поспех і шчасце. А гаспадыні могуць паспрабаваць сваіх блізкіх, не толькі дзяцей, але і дарослых, знаёмых адмысловай выпечкай жаваронкамі. Менавіта так іх называюць і па-беларуску. Не жаўрукі, а жаваронкі. Калісь дзеці бегалі з імі па вёсцы, трымаючы высока ў руках, альбо насаджвалі на пруткі, зываючы птушак. Некалькі год таму моя мама адведзіла польскую традыцыю. Шукаем жаворонка на саракі. Мы абавязкова пачастуем імі добрых людзей. Зараз існуе шмат рэцэптаў печыва, у тым жа сеці. Дашына мама падзялілася сваім рэцэптам, і мы прапануем яго вам. Вельмі рады, калі хтосьці яго скарыстае. Я папрасіў сваю матулю, каб яна падрыхтавала нам цеста па гэтаму рэцэпту. Я люблю вельмі фармаваць птушак з цеста. Мы з Данікам іх зрабілі і адпраўляем печыся. А пакуль паглядзіце, калі ласка. Свята саракі. Бабулінай мовай усіх я вітаю. Яна мне як песня, як казка. На Мастоўшчыну я запрашаю і ўсім кажу, калі ласка. Край любімы, край мой родны, край бацькоў маіх дзядоў. Ты раскінуўся над Нёманам ад Каўшоў да Галубоў. Радзіма, заўсёды любая і дарагая, як прыемна чуць звонкае дзе і густое чаго. Беларуская зямля славіцца сваёй народнай, старажытнай творчасцю. Хто з нас не марыў знайсці папараць кветку? Ніхто не частаваўся смачнымі аладкамі на масленіцу? Хто не ўмеў гульню з яйкамі на Вялікдзень? Ведаць сваю родную мову, гісторыю і культуру гэта значыць не парываць вытокі сваёй айчыны, свайго народа. Народ, які не ведае і не хоча ведаць свайго мінулага, ніколі не будзе мець будучага. Добры дзень, шаноўныя! Вас вітае фальклорны калектыў «Скарбонка». Дзяржаўная установа адукацыі, сярэдняя школа нумар 5 горада Мосты. На Мастовшчыне мы жывём і танцуем, і пяём. Нездарма наш гурт Скарбонкаю завуць. Вас, шаноўныя, вітаем, зараз вас пазабаўляем. Спяшайцеся, людзі добрыя, спяшайцеся. Запрашайцеся, людзі званыя, міласці просім завітаць да нас у госці. З намі разам пойдзеце і вяселле знойдзеце. Будзем песні спяваць, весяліцца і гуляць. Хутчэй, спяшайцеся, хутчэй, чакаем усіх гасцей. Прыходзьце ўсе з адкрытай душой. Будзем сустрэцца мы з вясной. Будзем гульні гуляць, ды з гульні забаўляць. Добры дзень, дзядуля і бабуля. Мы прыйшлі да вас вясну сустракаць, як вы раней сустракалі. Давайце паклічам вясну. Ах вы мае даражэнькія, з наступленнем вясны адзначаем святы, гуканне вясны, Вялікдзень, Юр'я, Тройца. Сёння мы раскажам, як раней вясну гукалі. Пачынаючы з 1 сакавіка людзі пачыналі вясну гукаць, клікаць. Селянін, які пільна прыглядваўся да з'яў прыроды, імкнуўся вызначыць, ці спрыяльныя будуць умовы да веснавых работ, якім будзе лета. Ад гэтага залежаў дабрабыт. Урэшце, усё жыццё чалавека. Адсюль і мноства прамет, якія прыпадалі на гэтыя дні і гэты месяц. Сачылі, ці нап'ецца з-пад страхі певень 1 сакавіка. Сачылі, як пее сініца. Гукаць вясну выходзілі на высокае месца, палілі агонь, спявалі песні. На пагорак выбіраліся невыпадкова. Ён хутчэй вызваляўся ад снегу, адтуль было ўсё відаць. Песні гукалкі, якія спявалі там, чулі ўсе. У заклічках чалавек звяртаўся да вясны з нейкай-небудзь просьбай. Чалавеку патрэбна было сонечнае святло, прыплод жывёлы, лепшы ўраджай. Вясну чакалі ўсе. Бол бушуе, вясну чуе, вол бушуе, вясну чуе, воран краша, сира коша, воран крача, сира коша, дзеўка плача, замуж хоча, дзеўка плача, замуж хоча. Не плач, дзеўка, пойдзеш замуж. Не плач, дзеўка, пойдзеш замуж. Воран крача, сыра з'еўшы, воран крача, сыра з'еўшы, дзеўка плача, сына меўшы, дзеўка плача, сына меўшы. Якія словы трэба гаварыць, сустракаючы вясну? А як жа ж? Вясна, вясна красная, прыйдзі вясна з радасцю, з дажджамі моцнымі, з хлябамі багатымі. Ой, чалом, чалом, ой, здарова была халодная зімачка. Што сонейка чакаеце, а мяне праклінаеце? Чаму ўсе лецейка ўзвялічваюць? Вот і зімачка халодная, лугі балота падмарозіла. З гары зіма, ты не мой была. Уйдзі, зіма, ты халодная была. Згінь, зіма, ты нядобрай была. Пусці вясну на зямлю маю. Вясна, вясна красная, прыйдзі, вясна красная, прыйдзі да нас з радасцю, сонечкам усіх абдарай. У многіх вяснянках пачэсны абавязак адмыкаць цяпло. Лецечка выконваюць птушкі. Жавароначкі, прыляціце, вясну красную прынясіце, каб сонейка засвяціла, каб снег белы растапіла, каб садзікі расцвяціла. Жавароначкі, прыляціце, зямлю матухну апудзіце і дожджыкам напаіце, каб травачка нарасціла, каб полікаў накарміла. Жавароначкі, прыляціце, Зімачку прыбярыце, бо зімачка надаела, нам хлебушки пераела. Хто мяне гукае? Хто ў госці запрашае? Мы цябе гукаем, мы цябе чакаем. Прынесла цяплавецца для вас, малым дзеткам па яечку, старым бабкам па кіёчку, красным дзеўкам па вяночку, маладушкам па сярпочку. Весну, весну поразвать, зиму, зиму забывать, ай-ля-ли, ай-ля-ли, зиму, зиму забывать. Зиму, зиму забывать, лето, лето дожидать, ай-ля-ли, ай-ля-ли, лето, лето дожидать. С рожью до зернистой пшеницы золотой. А паслухайце мае загадачкі. Адзін лье, другі п'е, трэці расце. Гэта дождж, зямля і трава. Усіх корміць, а сам есці не просіць. А, зямля! Стукае, грукае, нідзе яго не знойдзеш. Гэта гром. Каляровае карамысла праз рэчку павісла. Гэта вясёлка. Хай загляне сонейка кожнаму ў аконца, хай выходзяць дзеці, вясну шчасця пеці. Ідзе, ідзе карагод, сабіраецца народ. Дзе карагод ходзіць, там жыта родзіць. Вясна, вясна, на калошку. Вясна, вясна, на калошку не набрала на старожку. Вясна, вясна, на прыбежку. Вясна, вясна, на прыбежку не набрала на світачку. Вясна, вясна, дай на печы. Вясна, вясна, дай на печы, не набрала, дай на плечы. Рабіць агародзіну. Працы было вельмі многа, працы нелёгкай. Па гэтаму людзі склалі многа прыказак і прымавак аб працы. А якія ведаеце вы? Зямля маці, а праца бацька. Якая зямля, такі і хлеб. Хто працуе, таму і шанцуе. Работа і корміць, і поіць. А зараз я пачастую вас прысмакамі, якія даўней мы пяклі на свята гуканні вясны. Вось вам печыва ў выглядзе птушачак. Падкідвайце птушачак уверх, вясну гукайце, шчасце і радасць адзін аднаму жадайце. Частуйцеся, калі ласка. Да пабачэння, даражэнькія! Вось такія птушачкі да нас прыляцелі. У нашых продкаў лічылася, што, дзякуючы ім, жавароначкам, ураджай пшаніцы будзе багацей і урадлівей. А што як не хлеб, у той час і ў цяперашні час шануецца вышэй усяго. І хоць на сённяшні дзень свята мае не такое вялікае значэнне, як раней, усё адно яно застаецца важнейшай часткай нашай беларускай культуры. Мы спадзяемся, што дзякуючы гэтаму відэа вы змаглі набыць для сябе нешта новае, адкрыць для сябе часцінку душы беларускай культуры. Калі вам спадабалася відэа, стаўце лайкі. Падпісвайцеся на канал. Да хуткай сустрэчы! Далей пойдзем працаваць. А давай, пойдзем. Я